Гэтым разам праігнараваў. Нікол Пашынян не стаў каментаваць апошніх выказванняў Лукашэнкі пра Арменію, спаслаўшыся на тое, што дыялог з чалавекам, які кіруе Беларусі, завершаны. На прэсавай канферэнцыі ў дзень выбараў Лукашенко заявіў, што Ереван сам вінаваты ў апошняй вайне з Азербайджанам і заклікаў армянскага прэм'ера не загульвацца з еўразвязам. У эфіры «Аб'ектыў», з вами Юлія Лабанова, вітаю і сёння ў выданні. Минус 10 тысяч за год. У краіне працягваецца выцек працоўнай сілы. Ситуация в Беларуси не полепшается, ни экономическая, ни политичная. И, безумовно, это все тисне на людей. Падвышэнне мытаў у выпадку спробы выцякання до выцяснення долара. Трамп пагражае краінам БРИКС. Все, что отбывается с БРИКС, оно ўплывае на экономику Беларуси, и это будет адчуваць. Генпракуратура Литвы супраць пашпарту «Новая Беларусь». Орган пагражае крымінальнай адказнасцю. Эти паспорта, они не были в подполье. Это не была какая-то подпольная акция. Амаль на 1700 працаўнікоў менш, чым летась на прыватным прадпрыемстве «Санта Ритейл» і мінус 1500 за год на гарадзенскім мясакамбінаце. Статыстыку скарачэння працаўнікоў на асноўных беларускіх прадпрыемствах здабылі кіберпартызаны. Пра ўцяканне працоўнай сілы раней паведамляў і Белстат. Гэтак летась занятых у эканоміцы стала меней на 10 тысяч у параўнанні з 2023. Статыстыка, аднак, розніца з заявамі, што прагучалі на 10-м з'ездзе дзяржаўных прафсаюзаў. Тэму працягне Алесь Залеўскі. Без Лукашэнкі, але больш як 500 удзельнікаў імпрэзы. Бадай, адзінае канкрэтнае са з'езду – гэта падпісанае генеральнае пагадненне на наступныя 2 гады паміж працадаўцамі, дзяржаўнымі прафсаюзамі і ўрадам. Паводле дзяржпрапаганды, у цэнтры ўвагі дакументу заробкі, занятасць і адпачынак рабочых. Пры агульным спавольванні эканомікі цягам апошніх паўгода у снежні ў параўнанні з лістападам сярэдні заробак у краіне вырас больш чым на $100. Натуральна, далёка не кожны такія грошы атрымлівае, але прынамсі на больш чым дзясятку прадпрыемствах, задзеяных у выкананні замоваў расейскага ваенпраму, стае вакансія з выплатамі блізкімі да сярэдніх. Дык чаму ж рабочых у Беларусі робіцца менш? Прежде всего, съезжают люди высококвалификованные, потому что таким людям простей знайти себя на новом месте, потому что ситуация в Беларуси не полепшается, ни экономическая, ни политичная. И, безумовно, это все тисне на людей, стварае неспрыяльны фон для іхняга жыцця. І нават тыя заробкі, якія зараз так ці інакш паціху растут, конечно ж, яны не кампенсуюць тых стрэсавых сітуацый. А такіх сітуацыяў стае на прадпрыемствах. Так, паводле ананімных крыніцаў выдання «Зеркала», рабочыя беларускага металургічнага заводу толькі ад журналістаў дазналіся, што з іхных вырабаў ствараюцца зарады для градаў, якія пасля бамбяць Украіну. Рэпрэсіі працягваюцца. Мы ведаем шмат выпадкаў, калі губопікі, гэтыя людзі ў чорных масках прыязджалі на тэрыторыі таго ці іншага прадпрыемства і шэраговых работнікаў клалі тварам на асфальт, як затрымлівалі, як асабліва небяспечных злачынцаў толькі за тое, што той ці іншы чалавек дазволіў сабе падпісацца, скажам, на незалежнае медыа. Не дзіва, што ўвага да лідараў незалежных прафсаюзаў з боку рэпрэсіўнага апарата не меншая, чым да топавых апазіцыянераў. Так, у Беларусі дагэтуль адбывае пакаранне віцэ-прэзідэнт Міжнароднай федэрацыі прафсаюзаў 73-гадовы Александр Ярашук. Теперь я позволю себе зачитать основные требования. А лідарку рабочага аб'яднання на нафтане Вольгу Брыцікаву рэжым пакараў не толькі 5-гадовым турэмным тэрмінам, але і статусам тэрарысткі. Паспяховая топ-менеджерка з нафтавай галіны ў 2020-м ідэю інтарэсаў рабочых паставіла вышэй за ўласную бяспеку. Алесь Залеўскі, Белсат. Заўсёды з усмешкаю. Пра стан журналісткі Ларысы Шчыраковай, якая адбывае пакаранне ў гомельскай калоніі нумар 4, распавяла былая палізняволеная пасля вызвалення. Ларыса ўсцяж не прызнае сваёй віны і жыве надзеяй, што неўзабаве ўсе палітычныя вязні паедуць дадому. Таксама стала вядома, што ў Ларысы Шчыраковай было спатканне з блізкімі. Аднак пазней, падобна, адміністрацыя калоніі пазбавіла яе такой магчымасці нібыта за парушэнне.
Ларису Шчыракову осудили ў жніўні 2023 года. Журналістку абвінавацілі ў нібыта спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці ды дыскрэдытацыі Беларусі. Вырак суда 3,5 года зняволення. Паводле Беларускай асацыяцыі журналістаў, сёння за кратамі рэжым утрымлівае 42 прадстаўнікі медыяў, у тым ліку больш як 10 нашых калегаў. Сярод іх Кацярына Андрэева і Павел Мажэйка. Дональд Трамп ізноў выступіў з рэзкую крытыкаю на адрас краінаў чальцоў БРИКС. Амерыканскі прэзідэнт прыгразіў увядзеннем 100% мытаў на тавары аб'яднання ў выпадку стварэння новай валюты або адмовы ад долара США ў міжнародным гандлі. Чым гэта пагражае Беларусі, якая імкнецца стаць часткаю БРИКС, высвятляў Руслан Ігнатович. Америка не дапусціць аслаблення пазіцыяў долара і запатрабуе ад краінаў БРИКС гарантыў не ствараць альтэрнатыўнай валюты. З такім пасланнем прэзідэнт США Дональд Трамп выступіў у сацыяльнай сетцы Truth Social. Хай шукаюць іншай краіны дурня. У БРИКС няма шансаў замяніць долар США ў міжнародным гандлі або дзе-небудзь яшчэ. І кожная краіна, якая паспрабуе, мусіць быць гатовай да тарыфаў і развітання з Амерыкай. Фармат БРИКС першапачаткова аб'ядноўваў Бразілію, Расею, Індыю, Кітай і Паўднёва-Афрыканскую рэспубліку. З цягам часу да аб'яднання далучыліся Егіпет, Іран, ААЭ, Эфіопія, а нядаўна Інданезія. Ідэя стварэння агульнай валюты БРИКС абмяркоўваецца ўжо не першы год, але застаецца далёкай ад рэалізацыі. Набирает силу объективный, необратимый процесс дедоларизации наших хозяйственных связей. Аднак, чым бліжэй Дональд Трамп быў да Белага дому, тым асцярожнейшаю рабілася пазіцыя Москвы. Что касается единой валюты БРИКС, на данный момент мы не рассматриваем этот вопрос. Он и не созрел. Рэжым Лукашэнкі актыўна імкнецца далучыць да БРИКС Беларусь. Днямі міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў у інтэрв'ю расійскім «Ізвесціям» зноў пацвердзіў гэтае жаданне. Аднак, калі злучаныя штаты ўвядуць абмежаванні супраць БРИКС, то яны могуць негатыўна адбіцца і на Беларусі. Гэта як секундарныя санкцыі, як механізм забароны для пэўных банкаў ці арганізацыяў неяк удзельнічаць у гандлі з Беларусю. У сваю чаргу, удзел Беларусі ў БРИКС можа яшчэ больш павялічыць залежнасць краіны ад Расіі і Кітаю. Усё, што адбываецца з БРИКС, яно ўплывае на эканоміку Беларусі і гэта будзе адчуваць. Таму што зараз Беларусь толькі з БРИКСам гэта найбольш цывілізавана, з чым яны могуць працаваць. З аднаго боку, Лукашенко дэманструе імкненне ўмацоўваць сувязі з БРИКС. З іншага, пачуўшы пагрозы Трампа, можа паспрабаваць захоўваць баланс, зазначае Ярослаў Кот. Пакуль заяву Трампа можна разглядаць як папярэджанне. Да рэальных санкцыяў і эканамічных абмежаванняў супраць краінаў БРИКС, а таксама Беларусі, пакуль не дайшло. Дональд Трамп і яго адміністрацыя, яны перш за ўсё спрабуюць дамаўляцца. Яны пасылаюць пэўны месседж і чакаюць пэўнага адказу. Таму мы не можам выкрэсліваць магчымасць нейкіх перамоваў з рэжымам Александра Лукашэнкі. Пакуль жа Дональд Трамп узняў пытанне БРИКС на новы ўзровень палітычнага супрацьстаяння, а Беларусь, якая спрабуе ўбудавацца ў гэты фармат, можа апынуцца на перадавой лініі эканамічнага канфлікту паміж Вашынгтонам, Масквою і Пекінам. Руслан Ігнатович, Белсат. Амерыканскія следчыя знайшлі чорныя скрыні пасажырскага самалёта, які сутыкнуўся з вайсковым верталётам у Вашынгтоне 29 студзеня. Аналізаваць звесткі прыладаў будуць адмыслоўцы лабараторыяў Нацыянальнай рады бяспекі на транспарце. Папярэднія вынікі экспертызы абяцаюць апублікаваць праз 30 дзён. Тым часам прэзідэнт США Дональд Трамп паспеў падзяліцца сваімі падазрэннямі наконт прычынаў катастрофы. Звесткі з чорных скрыняў пацярпелага самалёта маюць дапамагчы следству высветліць прычыны авіякатастрофы, ахвярамі якой сталі 67 чалавек. Аднак ужо ёсць прыкметы таго, што пілоты і авіядыспетчары ў вечар трагедыі працавалі не ў аптымальных умовах. Выданне «Нью-Йорк Таймс» са спасылкаю на папярэднюю справаздачу Федэральнага ўпраўлення грамадзянскай авіяцыі ЗША паведаміла, што ў момант сутыкнення паветраных караблёў у аэрапорце імя Рональда Рэйгана не хапала дыспетчараў. Пра магчымыя прычыны авіякатастрофы выказаўся і прэзідэнт ЗША Дональд Трамп.
Адною з іх ён назваў палітыку разнастайнасці і інклюзіўнасці ва ўпраўленні грамадзянскай авіяцыі. Таму, паводле палітыка, прынаймні аддавалі прыярытэт асобам з абмежаванымі магчымасцямі, што нібыта знізіла патрабаванні да будучых авіядыспетчераў. Трамп абвінаваціў у гэтым папярэдняе кіраўніцтва краіны. Трэба ацэньваць псіхалагічныя якасці, і псіхалагічныя якасці надзвычай важны элемент. Гэта розныя вельмі магутныя тэсты, якія мы выкарыстоўваем, і яны былі спыненыя Байденам, а Байден пайшоў згодна са стандартам, які проста супрацьлеглы. Аднак выданне CBS News адзначыла, што палітыка разнастайнасці і інклюзіўнасці дзейнічала ва ўпраўленні грамадзянскай авіяцыі яшчэ да першага прэзідэнцкага тэрміну Дональда Трампа. Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Каб яго наведаць, наведзіце камеру тэлефона на QR-код на вашым экране і перайдзіце па спасылцы. Дбайце пра сваю бяспеку, калі ж вы не ў Беларусі, падпісвайцеся на канал і заставайцеся ў курсе актуальных навінаў. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Пры той жа ўмове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Заўтра пачынаецца новы месяц, а разам з ім заканадаўчыя і фінансавыя змены. Гэтак павялічыцца выплата для пенсіянераў, а таксама сем'ям на нараджэнне і ўтрыманне дзяцей да 3 гадоў. Зрэшты, адначасова вырастуць і выдаткі, якія менавіта і чаго чакаць агулам беларусам у лютым, глядзіце ў нашым матэрыяле. З 1 лютага ў Беларусі на 2,2% вырасце бюджэт пражытковага мінімуму. У сярэднім на чалавека ён складзе 447 рублёў і 64 копейкі. Новыя паказнікі будуць дзеяць да 30 красавіка. Падвышэнне, хай невялікае, чакае таксама і пенсіянераў. У сярэднім іхныя пенсіі вырастуць на 10%. З гэтаю мэтаю з бюджэту вылучаць 196 мільёнаў рублёў. Агулам у лютым на пенсіі плануюць выдаткаваць больш за 2 мільярды рублёў. У нас было прописано, что у нас пенсия по ўзросце павінна быць 40% ад сярэдняга заробка. Гэта вельмі нізкія суадносіны. І ў мінулым годзе яна была на ўзроўні 35-36, таму улады павінны падвышаць гэтую пенсію, і так бюджэт можа себе гэта дазволіць. У выніку падвышэння сярэдняя пенсія вырасце прыкладна да 930 рублёў. Таксама праз павышэнне бюджэту пражытковага мінімуму з 1 лютага зменяцца сумы шэрагу выплатаў для дзетных сем'яў. Так, у выпадку нараджэння першага дзіцяці сям'я атрымае 4476 рублёў і 40 копеек. Аднаразовая выплата на нараджэнне другога і наступных дзяцей складзе 6266 рублёў і 96 копеек. Да таго ж вырастуць сумы штомесячных выплатаў на ўтрыманне дзяцей да 3 гадоў. Гэтак на першае дзіця заплацяць на 83,5 рубля больш, на другое на 95,5 рубля болей. А на дзіця з інваліднасцю дадуць дадатковыя 107,5 рубля. Зрэшты, іншыя навіны не такія прыемныя для часткі беларусаў. Шмат каму давядзецца павялічыць свае выдаткі. Напрыклад, курцам, бо на 20 копеек падаражэюць усе віды цыгарэтаў Чэпман, а таксама Дангел. Давядзецца дадаткова заплаціць і тым, хто плануе выехаць з краіны. З 1 лютага Берасцейская, Віцебская і Гарадзенская вобласці зноў уводзяць збор 42 рублі за мінанне мяжы транспартавымі сродкамі. Мы бачым, якія чаргі зараз стаяць на межах паміж Беларусю і Літвой, Беларусю і Польшай, але мы разумеем, што гэтых памежных пунктаў засталося вельмі і вельмі мала. Два гэтых пункта, яшчэ адзін з Латвіі, таму гэтыя грошы, канешне, ніяк не ўплываюць цалкам на бюджэты мясцовыя, куды яны і павінны пайсці. Закрануць змены і ўладальнікаў жытла. Так павысяцца стаўкі падаходнага падатку для фізічных асобаў, якія здаюць жытло ў арэнду. У Менску падатак на кожны здаваны жылы пакой складзе 50 рублёў. У абласных гарадах і Менскім раёне 46 рублёў, а ў буйных райцэнтрах 31 рубель. Ян Федарович, Белсат.
За выраб і выкарыстанне пашпартоў Новай Беларусі ў Літве пагражае крымінальная адказнасць, бо яны пакуль не лічацца сапраўднымі дакументамі. Гэтак літоўская генеральная пракуратура напісала ў адказе на зварот беларускага пашпартнага цэнтру ў Вільні. Ліст атрымала выданне «Зеркала». Копіі дакументу пракуратура выслала таксама ў канцелярыю прэзідэнта і Сейм Літоўскай Рэспублікі. Это довольно неожиданно, потому что эти паспорта, они не были в подполье. Это не была какая-то подпольная акция, это было всем известно, и просто надо будет выяснить, насколько это дело является противозаконным, если оно является таким. Я так понимаю, эти паспорта имелись в виду как какой-то сувенир, который юридически не действует. На мінулым тыдні ў Сейме Літвы заявілі, што пашпарт Новай Беларусі не мае юрыдычнай і дыпламатычнай сілы, а таму не будзе прызнана сапраўдным на тэрыторыі Літвы. Гэткую фармулёўку выкарыстала і літоўскае міністэрства замежных справаў. Пашпарт Новай Беларусі дагэтуль не прызнала ніводная краіна свету. Аднак у аб'яднаным пераходным кабінеце запэўніваюць, што вядуць працу ў гэтым кірунку. Прыём заявак на пашпарты Новай Беларусі дэмакратычныя сілы абвясцілі 26 студзеня. Роўна 5 гадоў таму Вялікая Брытанія пакінула еўразвяз. Так званы Брэксіт пакуль першы выпадак выхаду з гэтага аб'яднання. Ужо ў нашыя дні правыя еўраскептыкі маюць усе шансы прыйсці да ўлады ў яшчэ адной краіне Еўропы – Нямецчыне. Ці азначае гэта, што нас чакае Дэксіт, выхад гэтай краіны з еўразвязу? Як рост папулярнасці радыкальных партый у Еўропе адаб'ецца на беларускім пытанні? У матэрыяле Валянціна Васіленкі. Пяць гадоў таму з флагштоку перад будынкам Еўракамісіі прыбралі сцяг Злучанага Каралеўства. У ноч на 1 лютага яно выйшла з еўразвязу. Гэтаму папярэднічаў рэферэндум. Британия не хочет иметь никаких нелегалов, и именно поэтому они хотят выйти из Европейского Союза, плюс не хотели тогда британские политики больше вкладывать финансов в Европейский Союз. Наступствы Брэксіту неадназначныя. Брытанія мае больш свабоды ў пытаннях бяспекі, але пацярпелі гаманцы брытанцаў. Падаражэлі харчы, ад імпарту якіх краіна моцна залежыць. До 2020 года Британия была в едином рынке, и это означало то, что в Великобританию могли ввозиться продукты, пищевые продукты с других стран Европейского Союза без пошлин. Мытам абкладаецца і брытанскі экспарт у еўразвяз. Нягледзячы на прыклад Брытаніі, еўраскептычныя настроі адзначаюцца ў шэрагу краінаў ЕЗ, а ў Угоршчыне, Славаччыне еўраскептыкі нават кіруюць дзяржавай. Да іхнага клуба мае шансы далучыцца Аліс Вайдель, якая прэтэндуе на пасаду нямецкай канцлеркі ад правай партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны». У праграме партыі выхад з еўразвязу, закуп расійскага газу і дыялог з Крамлём. Яе папулярнасць расце на фоне праблемаў краіны. Проблемы возникают со страхами, опасения, что мигрантов слишком много, у людей, которые мало зарабатывают, страхи, что эти люди заберут у них и те немногие рабочие места, которые есть. Вторая главная причина – это, конечно, экономическая ситуация. Немецкая экономика не растет. Уже 3-й год подряд. Парламенцкія выбары адбудуцца ў лютым. Папярэдні за альтэрнатыву гатовая прагаласаваць чвэрць немцаў. Ці азначае гэта, што ў выпадку перамогі правых Нямецчына пакіне еўразвяз? Поддержки таких идей пока нет. То есть есть она у незначительной части общества. А почему нет поддержки? Потому что большинство немцев все-таки понимают, что немецкая экономика и вообще страна Германия обязана своим благосостоянием экспорту. Германия – это экспортная страна. Нават чвэрць месца ў парламенце не дасць правым большасці. Давядзецца ствараць кааліцыі з іншымі партыямі ды ісці на кампрамісы. А вярнуцца да расійскага газу будзе няпроста, бо еўразвяз на адмову ад яго выдаткаваў вялізныя сродкі, мяркуе палітык Александра Мамаева. Калі яны зноў пачнуць купляць газ, яны зноў будуць у залежнасці ад Расіі і ад Пуціна, а зараз яны проста не могуць сабе гэтага дазволіць, таму што гэта шмат даражэй
даражэй, чым гэта вось розніца, якую яны могуць эканоміць. Перамога правых у любой еўрапейскай краіне не азначае і прыхільнасці да Пуціна і Лукашэнкі. У нас ёсць у 24 парламентах, уключаючы еўрапейскія, у нас ёсць групы сяброўства за дэмакратычную Беларусь, і іх адметнасць у тым, што амаль ва ўсіх яны аб'ядноўваюць усе партыі ад левых да правых. Паводле эксперткі, акурат у беларускім пытанні левыя і правыя парламентары ў еўразвязе знаходзяць агульную мову. Валентин Василенко, Белсат. Спадарства праз-імгнення кароткі агляд найважнейшых тэмаў паводле версіі інтэрнэт-рэдакцыі Белсату. Вашай увазе Белсат онлайн. Ініцыятыва «Малдзес» працягвае вяртаць беларусам іх гістарычную спадчыну. Сёлета на пачатку года ў Варшаву прывезлі радзівілаўскую мапу ВКЛ 1613 года, якую набылі на аукцыёне ў Вільні. Якую менавіта суму выдаў «Малдзес» за радзівілаўку на аукцыёне, трымаюць пад сакрэтам. Мапа ВКЛ была створаная больш за 400 гадоў таму на замову і пад кіраўніцтвам Мікалая Радзівіла-Сіроткі. Ён жа быў і фундатарам праекту. Адзін з заснавальнікаў ініцыятывы «Мальдзес» Павел Мацукевіч распавёў калегам з інтэрнэт-старонкі Белсату гісторыю паўстання унікальнай мапы. Такая замова каштавала вялікіх грошаў, і трэба адзначыць, што не ўсе краіны маглі дазволіць сабе раскошу стварыць уласную мапу. Яе ўладальнікамі маглі быць багатыя людзі з князёў ці шляхты. Звычайна карта займала ў замку ці палацу адно з пачэсных месцаў, распавядае Павел Мацукевіч. Радзівілаўка фіксуе больш за 1000 гарадоў і мястэчак, з іх 344 месцяцца на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Грамадзяне Беларусі з розных палітычных поглядаў здолелі б знайсці шляхі паразумення паміж сабой, аднак улады ў краіне гэтага не дапускаюць, наўмысна нацкоўваючы адных на другіх. Пра гэта пагаварылі нашыя калегі з публіцыстам Северынам Квяткоўскім і блогерам Андрэем Павуком. На думку Северына Квяткоўскага, са звычайнымі выканаўцамі злачынных загадаў, якія не запляміліся ў забойствах і катаваннях, можна знайсці шляхі да замірэння. Блогер Андрэй Павук адзначае, ужо цяпер з прыхільнікамі Лукашэнкі можна знайсці агульныя, хай і не палітычныя, а побытавыя тэмы, як, напрыклад, цэны на прадукты ў крамах. Паводле даследавання інстытуту Чэтам Гаус, бальшыня беларусаў хацела б, каб сітуацыя ў Беларусі змянілася і пачалася адліга. Нават праўладная група гэта падтрымлівае, а праціўнік адлігі агулам вельмі мала, не больш як 15%. З-за анамальна цёплага надвор'я толькі за апошнія некалькі дзён на беларускіх метэастанцыях перапісалі 129 тэмпературных рэкордаў, у тым ліку рэкорды 120-гадовай даўніны. Да прыкладу, на Берасцейшчыне 3 дні запар абналіліся абсалютныя максімумы за ўвесь перыяд меданазіранняў 1881 года. Анамальна высокая для гэтай пары года тэмпература хутка прывяла да наступстваў. У тык-току набіраюць папулярнасць відэаролікі, у якіх дачнікі і агароднікі хваляцца ўраджаем, сабраным проста цяпер, нават кошыкамі з грыбамі. Некаторыя эксперыментуюць і садзяць бульбу, а ў віцебскім батанічным садзе ўжо пануе сапраўдная вясна. Навукоўцы папярэджваюць, калі тэмпы глобальнага пацяплення не спыняцца, неўзабаве могуць нават змяніцца цэлыя кліматычныя зоны. Беларуская Дар'я, асуджана ў Польшчы за шпіянаж, не прыйшла адбываць пакаранне і не заплаціла штраф. Цяпер жанчыну аб'явілі ў вышук. На сайце belсat.eu журналісты патлумачылі, чаму такія паводзіны жанчыны можна назваць дзіўнымі. Дар'я А была асуджаная на 1 год і 8 месяцаў турэмнага зняволення. Але 9-месячны перыяд часовага ўтрымання пад вартаю быў залічаны ў тэрмін пакарання. Гэта амаль 9 месяцаў з прысуджаных ёй 20. А значыць, паводле польскіх законаў, яна магла адседзець месяц з невялікім да сярэдзіны свайго тэрміну і хадатайнічаць наконт умоўна-датэрміновага вызвалення. Але жанчына проста знікла. Дзе яна можа быць цяпер, у судзе не ведаюць. Улады Беларусі плануюць прыцягваць штучны інтэлект для стварэння законаў. Што ад гэтага можна чакаць? Даведайцеся ў праграме «Белсат Зум». У мяне на гэтым уся інфармацыя. Зычу спадарству добрага вечара. Да сустрэчы.